Прыклад выпускніцы Палескага дзяржаўнага універсітэта Яны Лашакевіч той выпадак, калі першае працоўнае месца стала лагічным працягам вучобы ў ВНУ. Больш таго, дзяўчына, якая сёлета абараніла кваліфікацыю бакалаўра, бадай што сама вызначыла ўласны фронт работ на год наперад. Гэта стала магчымым пасля таго, як Яна разам з аднакурсніцай Настасіяй Кулецкай распрацавала і паспяхова абараніла праект добраўпарадкавання і азелянення тэрыторыі унікальнага беларускага заландшафтнага парка Дзіпрыз, што ў Баранавіцкім раёне. У выніку аўтар творчых задум стала и их непосредственным реализатором. На базе нашего дипломного проекта мы разрабатывали эскизы ландшафтных архитектурных малых форм. Данная работа вообще была нелегкой. На территории около 180 гектаров были высажены практически все деревья Беларуси, а их около 100, а также интродуцированные виды. А это виды, которые привезены к нам извне. А так появились у нас прекрасные живописные различные аллеи из тополя пирамидального, из лиственницы европейской, появились различные фруктовые сады. Аўтарскі праект пінскіх студэнтак, створаны пад кіраўніцтвам загадчыцы кафедры ландшафтнага праектавання Наталі Чыгрын, атрымаў не толькі практычную рэалізацыю. Узровень прадстаўнікоў Палескага універсітэта ацанілі максімальна высока ў намінацыі «Ландшафтная архітэктура» на 28-м конкурсе аглядзе дыпломных праектаў выпускнікоў архітэктурных і мастацкіх спецыяльнасцяў. Усяго на конкурс было заяўлена 337 работ ад 26 ВНУ ў Беларусі, Украіны, Азербайджана і Лівана. У выніку работа з Пінску была прызнана одной из наилепших. Мы заключили договор создания эскизного проекта в 3 вариантах и задействовали наших студентов. Эта работа им понравилась, и уже в период практик технологической и преддипломной Яна и Настя выполняли работы по благоустройству. То есть за период практики они засадили практически 50 гектар площади, посадили плодовые сады, и много других растений. Ездили по всей Беларуси, отбирали посадочный материал, руководили людьми, то есть все это высаживали, получили колоссальнейший опыт. Максімальнае задзейнічанне студэнтаў практыкай адно з прыярытэтаў вучобы ў Палескім, і кафедра ландшафтнага праектавання таму пацверджанне. Лабараторныя заняткі, практыкумы па-за межамі вучэбнага корпуса, а таксама праца над заказнымі праектамі. Усё гэта абавязковыя часткі навучальнай праграмы. После окончания вуза есть перспективы, можно открыть свое дело. Я считаю, что совершенствоваться всегда есть к чему, поэтому, конечно, есть много того, что можно изменить, много того, что можно усовершенствовать, улучшить, где-то дополнить. Трэцякурсніца Марыя Тарасюк, якая прыехала вучыцца ў Пінск з-пад Брэста, прызнаецца, у абранай прафесіі за 3 гады не расчаравалася. Для творчай асобы тут бязмежны прастор для рэалізацыі, нават у час вучобы. Такога меркавання прытрымліваецца большасць студэнтаў. Дзесяткі з іх ужо працаўладкаваны. Гэтыя толькі рыхтуюцца, але ўжо сёння гатовы паспрабаваць сабе на справе.